я яшчэ раз звяртаю увагу сваякоў. Калі ласка, не бойцеся надаваць валанцёрам, якія займаюцца пытаннямі палітычных зняволеных, інфармацыю. Яна вельмі важлівая. Да нас даходзяць рэчы, якія потым дазваляюць нам робіць рэчы, якія іх ратуюць, і мы можам гучна замовіць пра тое, што чалавек знаходзіцца ў небяспецы, яму тэрмінова неабходна падтрымка. У нас ёсць такія прыклады. Калі ласка, не хавайце сваіх зняволеных, не хавайце інфармацыю пра іх, таму што мы пра іх ведаем, калі вы пра іх нам расказваеце. Гэта вельмі важліва. Сёння наша акцыя прысвечана нашым непаўналетнім вязням, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі. Ганьба злачыннай уладзе Беларусі, якая дазволіла сабе катаваць дзяцей. Что, также я хочу сказать еще некоторые вещи. Вот. И, ребят, никогда не давайте сбить повестку. Сейчас на данный момент у нас очень сильно пытаются сбить повестку всякими непонятными вещами, типа новой конституции, Атагурбаш или еще чего-то. У нас есть политические заключенные. Мы шли на выборы с призывом вернуть Конституцию 1994 года. И так как мы шли и голосовали за это, за новые честные выборы, за старую Конституцию нашу, родную, то все то, что начиналось с 1996 года, когда Лукашенко стал нелегитимным правителем, должны аннулироваться те законы, которые были приняты, античеловечные. И также эти же решения, они тоже должны быть аннулированы. И извините, на данный момент нельзя забывать про наших политических заключенных. Ну, так. Мы тут просто, сябры, вы не бачыце, як гэта тэхнічна адбываецца. Сябры, па той камеры бачаць. Я бы хацела зараз звярнуцца да актывістаў, якія знаходзяцца тут, у Львове. Ці зможам мы дацягнуць? Сябры, у мяне кароткі дрот. Я папрошу вас, калі ласка, хто гатовы трошкі паведаміць, чаму сёння тут знаходзіцца і якую мэту галоўную ён пераследуе падчас вось такіх выхадаў на вуліцу? Змясціцеся, мабыць, трошкі ка мне. У мяне кароткі дрот, я не магу дацягнуцца да вас. Дзякуй шчыра. Калі можете представиться, представьтесь, коли нет, то... Владислав, я из Гомеля. Выхожу, потому что просто реагирую на то, что происходит. По-другому я не могу вернуться домой по понятным причинам. Вот. И это просто как бы реакция на все, что происходит в данный момент. На последние события, вроде как задержание журналистов, ну, в общем, все остальное, что происходит. Просто еженедельно. Скажите, калі ласка, якая мэта? Вось галоўны вынік, калі вы зразумееце, што ўсё, вось перамога, яна адбылася. Што павінна адбыцца такое, што дасць вам вось такой маркёр, усё, Беларусь вольная? Ну, я не буду об этом думать, потому что я именно в этот момент буду уже собирать чемоданы и ехать в страну. Цудоўна. Вот. Вось такія беларусы сумленныя. Чырвона-белы сцяг, ці, ну, сёння вось былі меркаванні, я тут размаўляла трошкі па-за эфіру. Вось сказалі, што ён асацыюецца з падзеямі 9 жніўня. Для вас чырвона-белы сцяг, што гэта ў першую чаргу? Ну, для мяне гэта ў першую чаргу наш нацыянальны сцяг і наш дзяржаўны сцяг сапраўдны, які з намі всю гісторыю. Вось, і для мяне гэта перш за ўсё наш нацыянальны сцяг, а уже як бы падзеі яны звязаныя, ну, безумоўна, са сцягам, але яны неяк, ну, самастойна для мяне існуюць. Вот, а сцяг это, ну, як бы всё жыццё мяне суправаджае. Скажите, калі ласка, будете далей выходзіць? Конечно. А дзе сілы бярэце? Дзе вы бярэце сілы? Вось кажуць, стаміліся. Дзе вы бярэце сілы?
цяжкае пытанне. Просто ведаю, што іншага не можа быць. Все. Гэта, напэўна, прачнулася вось гэтая нацыянальная ідэнтыфікацыя беларуская, што неабходна пра Беларусь крычаць. Так. Колькі, я заўсёды кажу, вось колькі неабходна будзе, столькі буду крычаць. Мы не можам апусціць рукі, таму што людзі, якія знаходзяцца там, у нас вераць, і сказаць ім, што мы стаміліся, напэўна, гэта будзе выглядаць вельмі здрадніцкі, на мой погляд. Дзякую вам шчыра. Давид Сергеевич Збаранскі, я спадзяюся. Я хотел бы передать слово падтрымкі самому палітвязню Давіду Збаранскому, а таксама ягоным бацькам. Я цудоўна разумею, наколькі цяжка і практычна невыносна знаходзіцца в гэтых катоўнях лукашэнкаўскіх. Кожны дзень, фактычна, гэта кожны дзень як у пекле. З катаваннямі, са знявагамі, з усімі іншымі негараздамі, якімі там робіцца з гэтымі хлопцамі. Таму я хацеў бы перадаць і палітвязню, усім нашым палітвязням, ягоным бацькам найперш трываласці, моцы, сілы духа і галоўнай веры. Я думаю, все мы цудоўна разумеем, што не будзе ні Давід, ні астатнія палітвязні сидзець свой поўны тэрмін. Бо мы, грамадзяне беларусы, дзе б мы не былі, мы не дазволім гэта. Яшчэ хочу звярнуцца да ўсіх нас, да палітычных уцекачоў, эмігрантаў і да тых, хто зараз знаходзіцца ў Беларусі. Паглядзіце вось на партрэты гэтых хлопцаў, на гэтых дзяўчатаў і зразумейце, што кожны дзень у вязніцы яны сидзяць лішнія за нашай трусасці, за нашего малодушия, за наши ляноты, за наши няверы. Подумайте про гэта и давайте зробім усё, каб не было больше у Беларусі ніякіх палітвязняў, акрамя тых, прабачце, вязняў, якія заслужили гэта сваімі катаваннямі і здзекамі. Вось для іх, на жаль, мы нічога добрага паабяцаць не можем. А наши палітвязні хай будут на свабодзе. Жыве Беларусь! Жыве вечна, дзякую вам шчыра. Так, я зараз удакладню, ці нармальны гук. Гук? Гук, окей. Бліжэй, ну мяне просто, я боюсь дрот дергать, тому что там вельмі... Слава Україні! Героям слава! Дякую вам шчыра. Разом! І назаўжды. Разом! Мы працягваем акцыю салідарнасці з палітычнымі зняволенымі. Я забываю про камеру, прабачце, гэта цяжка працаваць на некалькі насамрэч. Віталь усміхаецца. Сёння мы правядзем незвычайную, мабыць, акцыю, тому што мы хацелі бы прыцягнуць да яшчэ адной тэмы увагу, таму што, на наш погляд, именно тэма палітычных зняволеных зараз некаторымі нібыта апазіцыйнымі сіламі спрабуюцца знішчыцца і проста прыбрацца з інфармацыйнага поля. Мы хотели бы отзначить, приватно я от себя хотела бы отзначить, что мы будем оборонять их интересы в первую чергу и дотрымливаться тех позиций, за якими мы выходили подчас акції протесту у Беларусі. Усі обіцянки, які були дані білорусам, повинні бути виконані. Я нагадаю, гэта вызваленне усіх палітычных зняволеных. Гэта сумленнае, прозорае выборы новага кіраўніка Беларусі. І гэта пакаранне ўсіх тых, хто вінаваты ў геноцидзе беларускага народу. Па-іншаму быць не можа. Я зараз хацела бы звярнуць увагу на одну цікавую рэч. Шмат часу прыдзяляецца новаму дакументу, я не магу называць яго больш-менш разумным або неабходным именно ў гэты час. Я хотела бы задать штабам, штабу Светланы Тихановской, штабу Виктора Бабарыка, штабу Валеры Цыпкала, штабу Павла Латушка. Скажите, калі ласка, як Миколай Статкевич, по-вашему, зараз можа абмяркоўваць новую конституцию? З ім побач знаходзіцца каля 1000 зачыненых за кратамі. Што вы ім прапануеце? Скажыце, калі ласка, на якой платформе яны будуць абмяркоўваць з вами новыя змены, якія вы плануеце правесці ў Беларусі? У мяне да вас больш няма пытанняў. Замест таго, каб вызваляць іх,
вы зноўку адцягваеце на абсалютна безглуздыя ініцыятывы нашу увагу. Мне вельмі шкада. Зараз вы назіраеце вялікую колькасць актывістаў, на мой погляд, цудоўна сёння адбываецца ўсё. Толькі што мне цікавую рэч сказалі, я шчыра кажу, я не задумвалася наконт гэтага, сябры. У нас культура падменьваецца ідэалогіяй. Я 1000 разоў чула вось гэта меркаванне, але я ніколі не прызначала яму такой увагі, як сёння, напэўна. Таму што я ў Львове літаральна бачу беларуса, якой кажа пра тое, што ён пачаў іменно тут адчуваць беларускую мову, і насамрэч культура у яго, па яго меркаваннях дзейсна падменьваецца ідэалогіяй. Вось я лічу, што так і ёсць, і мы павінны, напэўна, на іменно гэта абапірацца і не рабіць падмену паняццяў, халера, тое, што мы назіраем сёння. Проста абураныя настолькі, што немагчыма, ну няўжо наўпрост хапае часу займацца пытаннямі, якія нібыта могуць быць вырашаныя хутка у вольнай Беларусі. Не, халера, зноўку мы чуем пра нейкія змены, пра нейкія новыя дакументы. Ну, боже, займіцеся справамі нарэшце. У нас ёсць наш дакумент, на якой мы абапіраліся падчас, я нагадаю, вызнаюць, што адзіныя сумленныя выбары адбываліся в 1994 году. Годзе. В 1996 году Лукашенко стал нелегитимным правителем и изменил Конституцию противозаконно. Чему тогда документ? В Конституции дело. Это не в Конституции 94 года, а дело в том, что он сделал это противозаконно. Я аб гэтым роўна і кажу. Вось у той час гэты дакумент быў легітымны, а зараз ён падаецца як нелегітымны. Не вядзіцеся на рознага характару правакацыі. Вы ўсе ведаеце, што Лукашэнке і хуйлу на Маскове неабходна працягнуць тэрмінова альтэрнатыўную канстытуцыю. Лукашенко нелегітымны. Праз яго гэта зрабіць амаль немагчыма, таму што атрымаем новую хвалю абураных беларусаў, новую хвалю пратэстаў. Што рабіць? Правільна. На пальцах насящего шукаць. Хто гэта у нас зараз? Я не буду тыкаць пальцем, але Пал Палычу раю у наступны раз якасней падбіраць сваіх актывістаў, таму што іменно ваши актывісты, якія зараз тут за мяжой глаголяць ад вашага імя і ад імя вашага штабу, не збіраюцца павяртацца ў Беларусь. Трошкі дысананс. Перавярайце, верыфікацыя, дарэчы, гэта вельмі карысная рэч. Кажу як верыфікатар ва Ўкраіне. Штаб Светланы Тихановской, я паўторваюся, штаб Віктора Бабарыкі, штаб Валера Цыпкала, штаб Паўла Латушка. Калі ласка, звярніце ўвагу, што у нас ужо 11 месяцаў, калі не памыляюсь, амаль год, у няволі катуюць людзей. Я вельмі рада за вас, што у вас ёсць час прыдзяляць увагу Канстытуцыі 94 года, 96 года. І сёння цікавую рэч пабачыла, што 94 года Канстытуцыя прывела да таго, што прыйшла Канстытуцыя 96 года. У мяне пытанне на сустрэчу, а вы прапануеце зараз такую Канстытуцыю, якую ўвогуле нельга будзе змяніць? Жыве Беларусь! Жыве! Жыве вольна беларускі народ! Жыве вечна і вольна! Жыве вечна! Дзякуй шчыра. На гэтым мы скончым нашу акцыю. І да сустрэчы. Я спадзяюся ўжо ў вольнай Беларусі.